Лепшага кіраўніка навучальнай установы ў Гомелі вызначалі ў другі раз. Сёлета ў першым завочным этапе удзел прынялі 32 дырэктары сярэдніх школ практычна з усіх раёнаў вобласці. Да фіналу дашлі 9. Прычым усе без выключэння сцвярджаюць, гэта заслуга не іх асабіста, а ўсяго калектыву. Конкурс прафесійнага майстэрства сярод кіраўнікоў сярэдніх школ – сумесны праект Гомельскага абласнога ўправлення адукацыі і абласнога інстытута развіцця адукацыі. Нічога аналагічнага ў іншых рэгіёнах краіны пакуль няма. Сярод настаўнікаў лепшых вызначаюць, а праца дырэктараў неяк апынулася літаральна па-за конкурсам. Між тым, у гэтых людзей таксама ёсць чаму павучыцца, і не толькі на уроках. Этот конкурс ламае стереотипы, согласно которым директор школы – это такой своего рода завхоз. На самом деле это не так, и сегодняшний конкурс позволяет увидеть нам, что наши руководители системы образования – это одаренные, творческие, креативные люди. Фіналіст конкурса – дырэктар Брылёўскай сярэдняй школы Ігар Сялюк з дынастыі педагогаў. Іх агульны сямейны стаж амаль 150 гадоў. Кажа, што сёння ўзначальваць школу зусім няпроста. Неабходна не толькі прадбачыць перспектыву, але і рэалізоўваць новыя ідэі разам з калектывам. Пошуку нестандартных метадаў падрыхтоўкі навучэнцаў гэта тычыцца таксама. Учэбныя праграмы, учэбныя планы ніхто не адмяняў. І поэтому мы абязаны работаць у саадвэстыі з дзейстуючымі нарматыўнымі дакументамі. Но нужно сказать о том, что любой учитель, если это действительно настоящий учитель, он к любому делу отнесется творчески, он внесет какие-то свои изюминки, переработает какие-то материалы и попытается подать материал детям таким образом, чтобы он был интересным, чтобы он был доступным. По великим рахунку, конкурс профессийного мастерства сярод кіраўнікоў установ средней адукацыі – это не только вызначение лепших директоров, але и повышение престижу профессии наставника у вогуле. Пры гэтым усе пагаджаюцца, пакуль гэты прэстыж знаходзіцца не на вельмі высокім узроўні. Не ў апошнюю чаргу па прычыне адносна невялікай зарплаты, асабліва ў маладых педагогаў. Калі зменіцца такая сітуацыя невядома, але адпаведна спроба прадпрымаюцца, сёння ў трох школах Гомельскай вобласці праходзіць апрабацыю пілотны праект па так званым нарматыўным фінансаванні. У нас выделяецца определённая смета в зависимости ад количества учащихся. Чым больше учащихся, тем престижнее учреждение, тем больше денег выделяется на год учреждению образования. И руководитель, как опытный менеджер, может ими распоряжаться. Формирует сам смету, планирует закупки. Конкурс професійнага майстэрства сярод кіраўнікоў установ адукацыі Гомельскай вобласці праходзіць адзін раз у два гады. Магчыма, праз гэты час вызначаць лепшых сярод іх урэшце пачнуць і на рэспубліканскім узроўні. Зараз на Гомельшчыне працуюць больш як 2800 дырэктараў і іх намеснікаў. Гэта вялікі патэнцыял і вялікі вопыт, якім тут не супраць падзяліцца з іншымі. Алексей Цюроў, Ігар Марышчынка, Тэлерадыёкампанія Гомель.